На наступным тыдні ў Менску мае прыехаць спецыяльны пасланнік Дональда Трампа ў Беларусі Джон Коул. Пра гэта паведамляе выданне Delphi.lt, спасылаючыся на свае крыніцы. Візіт будзе мець дыпламатычны характар і ўключыць у сабе перамовы ў Літве і Беларусі. Гэтак 18 сакавіка Джон Коул наведае Вільню, пасля чаго адправіцца беспасярэдне ў беларускую сталіцу. Візіт амерыканскага спецпасланніка ў Беларусь будзе трэці з пачатку анонсу гэтак званай вялікай угоды паміж Лукашэнкам і ЗША. Асноўны прадмет гандлявання вызвалення палітзняволеных у Беларусі ў абмен на паступовае зняцце амерыканскай санкцыі. Гэтак у выніку перамоваў 18 верасня летась рэжым Лукашэнкі вызваліў 51 палітычнага вязня ў абмен на паслабленне санкцыяў супраць Белавіі. Пасля візіту Коула 12-13 снежня летась ЗША афіцыйна заявілі пра намер зняць санкцыі з экспарту беларускіх калейных угнаенняў. На волю тады выйшлі 123 палітзняволеныя. І да нашай студыі далучаецца Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», з якім абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас, спадару Александр. Вітаем. Добрый день. Ну што ж, як мы ўжо згадалі, што ў медыі трапіла інфармацыя пра візіт Джона Коула ў Менск планаваны, і пасля кожнага з такога візіту было вызваленне палітвязняў, дастаткова вялікай колькасці асобаў. Ці гэтым разам таксама ёсць спадзел на працяг гэтай вялікай угоды, як яе акрэсліў Лукашенко, а можа быць на яе завяршэнне? Я не думаю, что будет завершение, але натуральна, что маецца на ўвазе вызвалення чарговай групы палітвязняў. І я маю таксама такую інсайдерскую інфармацыю, што гэта будзе вялікая даволі група, магчыма, разы ў два большая, чым мінулым разам у снежні. То бок гаворка ідзе пра 2 з лішнім сотні людзей як мінімум. Але 1000 гэта нереальна, хаця мэта такая ставіцца, яе па-ранейшаму трымаюць перад сабой вось тыя людзі з каманды Трампа, якія канкрэтна працуюць з Беларуссю, дыпламаты на чале са згаданым Джонам Коулам. І ў гэтым кантэксце вось характэрны эпізод быў нядаўна. Перад 8 сакавіка Лукашенко памілаваў, двукосці памілаваў групу палітычных зняволеных, там пераважна жанчыны, 2, здаецца, сямейныя пары. Дык вось Коул у сацыяльных сетках адрэагаваў стрымана. Так ён кажа, што гэта крок, добры, маўляў, крок, я сваімі словамі пераказваю, але, маўляў, прэзідэнт Трамп паставіў мне задачу вызваліць усіх палітвязняў. То бок Лукашэнку нагадваюць, што за ім яшчэ даўжок. Так што Коул едзе не дзеля таго, я думаю, каб вярнуцца ў Вільню з пустымі рукамі. Так што гаворка ідзе пра чарговую партыю палітзняволеных. На жаль, меркавана, што іх усё ж такі, фактычна дэпартуюць. Відаць, гэта той кампраміс, на якім пакуль што бакі сышліся. Лукашенко, як вядома, ён лічыць за лепшае выпіхваць сваіх палітычных ворагаў за мяжу. Калі спачатку Джон Коул едзе ў Вільню, верагодна, што гэтых вызваленых палітычных зняволеных могуць акурат дэпартаваць у Літву, спадар Александр. Тут цяжка гадаць, таму што, як мы памятаем, у снежні таксама ў Літве ўжо рыхтаваліся да прыёму палітвязняў, потым пайшлі такія чуткі, што, можа, у Польшчу нават іх будуць вывазіць, а ў выніку, як мы ведаем, вывезлі ва ўкраіну. І нібыта гэта быў капрыз беларускага боку, беларускіх уладаў. Таму тут гадаць на кававай гушчы гэта справа няўдзячная. Пакуль што чакаецца, што найболей імаверна ў Літву, але ўсякае можа быць, могуць быць сюрпрызы з беларускага боку. Наколькі я ведаю, яны і спісы ператасоўваюць, там, відаць, спецслужбы працуюць, у іх шэраг сваіх меркаванняў, каб вызваліць тых, хто можа патэнцыйна там справакаваць нейкія спрэчкі, канфлікты. Мы ведаем, што такія спадзевы звязваліся з выхадам Сергея Ціханаўскага, потым
у снежні, дарэчы, на так званым усебеларускім народным сходзе Лукашенко таксама прадракаў, што вось выйшлі там Бабарыка, Калеснікава, яны створаць новый цэнтр і будуць там біцца, маўляў, за грошы. Ну, мы бачым, што гэта не спраўдзілася, але факт тое, што спісы сапраўды з беларускага боку над імі маракуюць і так і сяк тасуюць, і гэта заўжды вынік нейкага кампрамісу. Вы абсолютно цікава падмецілі, што Коул адзначыў і нагадаў Лукашэнку сваёй цытаты пра тое, што чакаецца та вызваленне ўсіх, а не вось гэтыя указы аб памілаванні, якія час ад часу Лукашенко падпісвае, і выходзяць там некалькі дзясяткаў асобаў, а то і меней. Асабісты прыезд Коула чарговы раз пра што сведчыць? Пра тое, што вось адзіны такі спосаб, адзіная такая магчымасць даціснуць Лукашэнку беспасрэдна паразмаўляць з ім. Можа быць, у Лукашэнкі яшчэ ў запашніку нейкія ёсць свае асабістыя мэты, якія ён хоча выкарыстаць. Чаго, на вашу думку, Менск будзе чакаць узамен на гэтае вызваленне? Таблетак для пахудзення. Ну, гэта я жартую, хаця мы ведаем, што і сапраўды гэта амерыканская прэса паведамляла, што Коул прывозіць Лукашэнку таблеткі, каб скінуць вагу. Вось. Ну, але гэта такі прыемны бонус для яго, як і запінкі, як і яшчэ некаторыя там падарункі, хоць яны таксама маюць для яго вялікае сімвалічнае значэнне. Нават тое, што сам Коул прыязджае, Лукашенко ж неаднойчы публічна потым ганарыўся, што вось амерыканцы прыязджаюць, панам прэзідэнтам мяне называюць. У яго ж гэты вось комплекс нелегітымнасці з 20-го года сядзіць глыбока, і таму кожны гэты прыезд амерыканцаў гэта для яго падстава для такога гонару. Дарэчы, не так даўно, дзён 10 таму, Трамп таксама сказаў пару цёплых нейкіх словаў пра Лукашэнку, што ён яго паважае і гэтак далей, і беларуская прапаганда гэта ўзняла на шчыт, раструбіла, растыражавала. Я адмыслова паглядзеў гэтае відэа, дык Трамп на хаду, там, здаецца, літоўскі журналіст у яго пытаўся, якія ў вас дачыненні з Беларусю. Той адразу не зразумеў, там яшчэ верталёт шумеў побач. Потым літовец падказвае Беларусь, которая в Европе. Ну і тады Трамп адбарабаніў на аўтамаце, ён успомніў, відаць, што ёсць з гэтым балотным дыктатарам перспектыва вялікай угоды. Так што гэтыя кампліменты я б надта так высока не цаніў. Таму што Трамп, ён хітры дзялок, і ён разумее, што калі на мэце нейкая ёсць здзелка, нейкая угода, то можна пахваліць партнёра, нават калі у думках ты маеш пра яго зусім іншае меркаванне. Гаспадар Александра, гэтую угоду выключна разглядаеце як угоду паміж Менскам і Вашынгтонам. Я маю на ўвазе пра гэтае доўгатэрміновае вызваленне палітычных зняволеных. Чаму тады міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў кажа, што, ну, маўляў, еўразвяз? Дзе ваша рэакцыя на гэтыя гуманітарныя крокі нашага прэзідэнта? Ну, то бок, чаму ўвогуле нейкі разлік на Еўропу, калі ў гэтай угодзе Еўропа ўвогуле не задзейнічная? Ну, самае першае, што просіцца на язык, гэта тое, што Мінск хоча двойчы прадаць адзін і той жа тавар. Ён гандлюецца з Вашынгтонам, як вядома, здыманне нейкіх санкцыяў у абмен на выпуск палізняволеных. І пра гэтых жа палітвязняў, наколькі можна зразумець, Рыжанкоў вядзе завочную такую гутарку з Еўропай. Маўляў, чаму вы не хваліце, чаму вы не ідзеце насустрач. Так што тут такі падыход хітры з боку Мінска, па-першае. І па-другое, ўсё ж такі, гэта не проста рыторыка пустая, а сапраўды муляе Мінску тое, што, вось, напрыклад, здыманне санкцыяў з Беларусь-Калію, яно не дае вялікага абсягу для манеўру, таму што, ну, гэта вядомая сітуацыя, што раней жа праз Клайпеду, праз літоўскую ішоў Калій, гэта лагістычна вельмі выгадны маршрут, а цяпер трэба праз Расію ў Кітай, і вось як нядаўна высветлілася расследаванне Белпола, праз Іран таксама часткова ішоў той самы Кітай. Гэта вельмі складаныя шляхі, а цяпер жа гэта вайна там супраць Ірана ідзе, і, напэўна, з гэтымі маршрутамі яшчэ большая праблема ўзнікла. Таму Мінску хацелася б неяк прагнаць
гнуть, так бы мовіць, з дапамогай Вашынгтона і Еўропу, каб той жа калій пайшоў праз Клайпеду. Ну і шмат жа іншых санкцый менавіта на Еўропу завязаныя. Пакуль увага свету адцягнутая на вайну на Блізкім Усходзе, афіцыйнаму Менску варта даваць больш ясныя сігналы Вашынгтону. Такім меркаваннем з намі падзяліўся палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Давайце паслухаем і вернемся да нашай размовы. Падзеі на Блізкім Усходзе, падзеі вакол Ірана вельмі моцна сфокусавалі ўвагу менавіта на іх. І таму ўсе астатнія праблемы, у тым ліку і вайна ў краіне, у тым ліку і сітуацыя ў рэгіёне ўсходняй Еўропы, яна трохі адыходзіць на другі план. Зразумела, што і пытанне пра беларускіх палітвязняў таксама далёка не галоўнае, скажам так, не прыярытэт для палітыкі Злучаных Штатаў. Вось, таму пажадана б, конечно, было неяк нагадваць пра сябе нейкімі ініцыятывамі, нейкімі новымі крокамі. Ну вот, а павелічэнне колькасці вызваленых это якраз такі быў бы новы крок. Вось, таму думаю, што Менску варта даваць нейкія больш ясныя сігналы Вашынгтону. Спадар Александр, вось калі зараз Злучаныя Штаты не пабачаць гэтага сігналу для сябе, якая верагоднасць, што ўвага пераключыцца ўсё ж такі на падзеі на Блізкім Усходзе і Беларусь застанецца са сваімі праблемамі сам-насам, ну і Лукашенко ў тым ліку? Я ўжо згадваў гэты эпізод з Трампам, калі яму давялося нагадваць, што Беларусь у Еўропе, то бок, канешне, ён не трымае гэта на першым ці нават на другім плане. Ён дэлегаваў гэта таму ж Коулу. Усё ж такі каманда ў Трампа вялікая, і Коул нездарма быў у свой час прызначаны менавіта спецпасланнікам па Беларусі, нагадаю. Гэта важная пасада такая, і не так шмат гэтых спецпасланнікаў. У яго ёсць канкрэтны кірунак, у яго ёсць свая каманда, і гэтыя людзі працуюць. Іран там гэта ў поле зроку іншых нейкіх падначаленых Трампа, а беларускі кірунак ён па-ранейшаму забяспечваецца вось Коулам і ягонай камандай. Таму тут усё ідзе паводле графіку пэўна, калі можна так казаць. Вось глядзіце, ўжо нават пэўная рытмічнасць, плюс-мінус раз на 3 месяцы Коул прыязджае і вяртаецца з чарговай партыяй палітвязняў. Так што тут ўсё ідзе пакуль што па накатанай каляіне, здаецца. І, канешне, тут Коул адчувае пэўную адказнасць. Вось невыпадкова ён падкрэсліў у сваім допісе ў сацыяльнай сетцы X, што паставіў Трамп перад ім задачу усіх палітзняволеных вызваліць. І, канешне, ён гэтую місію стараецца выканаць. Ён раней неаднойчы выконваў складаныя місіі, таму Трамп яму давярае, і тут тварам у гразь, так бы мовіць, ударыць, канешне ж, Коулу не хочацца.